Дзень цеплыні і надзеі. Дзень, калі дабрыня паказвае сваю сілу раство у часткі вернікаў. Гэта час на спакой у неспакойным свеце. І таму словы старшыні рады БНР Івонкі Сурвілы з пажаданнем утульных калядаў гэта напамін пра тое, чаго нам усім гэтак не хапае. Віншую тых, хто разам, хто ў самоце, і тых, каго няма побач, каго мы вельмі чакаем сярод нас. Няхай святло пераможа цемру. Вітаю у гэты надзвычайны вечар. Сергей Падсасонны і не толькі святочныя тэмы. Хто што мае, колькі зарабляе, кандыдаты ў прэзідэнты апублікавалі дэкларацыі. Александр Лукашенко нібы жыве толькі на заробак і без маёмасці. Лукашенко отождествляет себя с Беларусью. Все его имущество – это и есть вся Беларусь. Самолет азербайджанской авиакомпании разбился у Казахстане. 67 человек было на борте. Ёсць загінулыя і выжыўшыя. Ды пытанні да пашкоджанняў на абшыўцы самолета. Ды як частка вернікаў адзначаюць раство, набажэнствы ў храмах і выходны дзень, віншаванні на свята надзеі. Мы працягваем клапаціцца, падтрымліваць адно аднаго і ствараем вялікую сям'ю. Утульных калядаў жадае беларусам старшыня рады БНР Івонка Сурвіла. Святлана Ціхановская кажа пра веру у чалавека. Беларусы ў Беларусі ды за яе межамі святкуюць раство. З якімі традыцыямі і настроямі мы сустракаем гэтае свята? Аліна Скрабунова. Беларусы, каталікі і пратэстанты святкуюць адно з самых галоўных і радасных святаў – Божае нараджэнне. З гэтай нагоды ва ўсіх касцёлах адбыліся святочныя службы. Малюся і веру, што нованароджанае дзіцятка Езус благаславіць у новым годзе ўсе вашыя добрыя ініцыятывы і пачынанні. Няхай пачуццё рэалізаванасці, асабістай і той, якая сыходзіць з вашага служэння, суправаджае вас у кожную хвіліну жыцця. Увечары напярэдадні вернікі адзначылі вігілію. Падчас яе прынята ўсёй сям'ёй збірацца за постным сталом. Паводле хрысціянскай традыцыі пад абрус кладуць сена і ставяць на стол на адну талерку болей за лік прысутных. Одно было такое тлумачэнне, што гэта для пілігрыма, які можа прыйсці ў госці, случайна пастукаць у дзверы і сказаць, ці можна вас затрымацца. І другая традыцыя была, што гэта для нашых памерлых. Прыгатаўляць тарэлку, што мы таксама пра іх памятаем. Абавязкова на стол кладуць асвечаны невялікі кавалак белага хлеба, аплатак. Ім дзеляцца падчас святочных зычэнняў. Аснову ж каляднага стала складаюць 12 страваў паводле ліку апосталаў. Самая традыцыйная калядная страва бадай што куця, то бок яе ставілі на стол у любой хаце. А далей ўжо якая фантазія ў гаспадыні ёсць. Але вось я знайшла сыр, яблычны сыр, і на хвіліначку это літоўская гаспадыня, то бок 19-18 стагоддзя – это ўжо зафіксаваны рэцэпт. Веру ў чалавека і ягоную здольнасць мяняць свет да лепшага у сваім калядным віншаванні адзначыла абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціхановская. Няхай у вашых сэрцах заўсёды жыве гэтая вера, бо з ёй у сэрцы мы здольныя дамагчыся ўсяго, чаго прагнем. Віншую вас з гэтым часам веры і любові. С нараджэннем Христовым. Чацвёрты год запар тысячы беларусаў сустракаюць раство ў вымушанай эміграцыі. Шмат хто ў далечыні ад родных і блізкіх. Калядныя набажэнствы па-беларуску, аднак, ладзяцца і ў замежжы. Гэтак, да прыкладу, толькі ў Варшаве сёння адбылося 2 святочныя імшы. Адну з іх у касцёле святога Александра правёў ксёндз Вячаслаў Барок. Падчас імшы вернікі памаліліся за палітзняволенага святара Анджэя Юхневіча, а таксама за ўсіх, хто загінуў за свабоду Беларусі і Украіны.
У нас усіх баліць за беларусаў, якія ўнутры краіны і якія за мяжой, і за палітвязняў, і хочацца перадаць гэтыя словы, якія учора пачулі, і данесці. Надо нам быць усім больш любові адзін да аднаго, каб было сумленнымі, быць шчырымі. Гэта ўсё прапісана ў Бібліі. Божае нараджэнне – час чакання цуду. Спадзевы на лепшую будучыню беларускія каталікі выказваюць, незважаючы на складаны перыяд і эміграцыю. Для мяне это захавалася як светлае свята, і таму я веру у тое, што у нас жыццё наладзіцца, бо самая доўгая ноч бывае перад Раством якраз, а ў сённяшні дзень ужо дзень пачынае павялічвацца, і я думаю, павінна павялічвацца у нас надзея, што ўсё будзе добра. Трэба, каб чалавек прачынаўся, быў смелы, быў адкрыты, быў моцны, і не баяўся свайго выбару. Дарэчы, сёння мы на імшы гэта таксама чулі са слоў святара. Слава Христу і духоўнае яднанне – галоўная сутнасць свята. Таму урачыстыя набажэнствы, як і сустрэчы за сталом у коле блізкіх, працягнуцца да сённяшняга вечара. Аліна Скрыбунова, Белсад. Зрабіць наступны год часам прымірэння і прабачэння заклікаў папа Францішак. У традыцыйным звароце Урбі эт Орбі гораду і свету пантыфік прыгадаў рэгіёны, дзе свята Божага нараджэння сёлета азмрочанае войнамі ды гуманітарнымі катастрофамі. Алесь Баразянка. Святы вечар пад гукі паветранай трывогі. Гэтак сустрэла каляды Украіна. Гэта другое свята Божага нараджэння, якое краіна адзначае паводле грыгарыянскага календара, і трэцяе з моманту пачатку паўнамаштабнай расейскай агрэсіі. Ва ўрачыстым звароце Владзімір Зеленскі прыгадаў кампазітара Міколу Леантовіча, аўтара славутага Шчэдрыка. Той жыў і працаваў у Пакроўску, горадзе ў Данецкай вобласці, што цяпер на мяжы расійскай акупацыі. Все, що нам треба, мирно жити на своїй землі, бачити сонце. Все, що нам треба, мирно жити на своїй землі, бачити сонце, своє небо, а у їм калядную зорку, а не іранські шахеди ці російські ракети. Але декому скучно і не хватає движухи. Ці слова... Гэтыя словы доказ таго, наколькі яны далёкія ад Бога, ад хрысціянства, ад рэальнай веры. Від рэальнай веры. Не бойся, сейчас еще будет. Аднак калядная ноч і раніца адзначыліся надзвычай масаваную камбінаваную атакаю расійскага войска. Па ўкраінскіх гарадах выпусцілі 106 ударных беспілотнікаў і 78 ракетаў, у тым ліку балістычных. У Харкаве адзін за адным прагрымелі 11 выбухаў. У выніку трапляння ракеты ў Дняпры загінула адна асоба. Атаку зафіксавалі ў Кіеўскай, Жытомірскай, Палтаўскай і Івана-Франкоўскай вобласцях, Крэменчугу, Крывым Розе ды іншых гарадах. Ребят, в укрытие все! 13 раз за год пад ударам энергетычная інфраструктура краіны. Сотні тысяч украінцаў засталіся без электрычнасці і цяпла ў святочны дзень. Кожны расійскі масаваны удар патрабуе часу на рыхтаванне. Гэта ніколі не спантаннае рашэнне. Гэта свядомы выбар не толькі цэляў, але і часу і даты. Сёння Пуцін свядома абраў для нападу каляды. Што можа быць больш бесчалавечным? У Бэтлееме на тэрыторыі палестынскай аўтаноміі калядную службу ў базіліцы Божага нараджэння правёў лацінскі патрыарх Іерусаліму П'ер Батыста Піцабаля. У горадзе, які лічыцца месцам нараджэння Ісуса, другі год запар з моманту абвастрэння ізраільска-палестынскага канфлікту не праводзяць публічных святкаванняў. У Бэтлеем патрыарх прыехаў пасля наведвання сектару Газа. Я толькі учора прыляцеў з Газы. Я бачыў усё разбуранае. Беднасць, катастрофа, вайна. Але я таксама бачыў жыццё. Яны не здаюцца. Такім чынам, вы таксама, мы таксама. Мы не здаёмся.
У Ватыкане святочнае богослужэнне ў саборы святого Петра узначаліў папа рымскі. Падчас вечаровага набажэнства пантыфік адкрыў традыцыйна замураваную святую браму, гэтак пачаўшы асаблівы святы год для каталікоў – юбілей. У калядным звароце папа Францішак заклікаў зрабіць наступны 2025 годам надзеі. Tacciano le armi nella martoriata Ucraina. Няхай змоўкне грукат зброі ў ахопленай вайной Украіне. Няхай будзе смеласць, неабходная, каб адчыніць дзверы для перамоваў ды жэстаў дыялогу і сустрэчы, каб дасягнуць справядлівага і трывалага міру. Няхай на Блізкім усходзе змоўкне грукат зброі. Разважаючы пра бэтлеемскія яслі, я думаю пра хрысціянскія супольнасці ў Ізраілі і Палестыне, асабліва ў Газе, дзе надзвычай цяжкая гуманітарная сітуацыя. Няхай спыніцца агонь, няхай вызваляць закладнікаў, нададуць дапамогу людзям, змучаным голадам і вайной. Каталіцкі святы год, таксама вядомы як юбілей, лічыцца часам міру, прызнання памылак і прабачэння. Звычайна ён адбываецца кожныя 25 гадоў. Пілігрымам, якія прыедуць у Рым на працягу года, цалкам адпусцяць грахі. Гэты юбілей працягнецца да 6 студзеня 2026. Александр Баразенко, Белсад. А цяпер гульня. Гульня ў выбары і маёмасць. Аказваецца, Александр Лукашенко жыве выключна на заробак і не валодае нерухомасцю ці маёмасцю, прынамсі на паперы. Цэнтр выбаркам Беларусі прадставіў дэкларацыі кандыдатаў у прэзідэнты. А цяпер пытанне, як жа чалавек, які афіцыйна нічога не мае, карыстаецца раскошнымі рэзідэнцыямі ды мільёнамі дзяржаўных рэсурсаў? Адказы ў наступным матэрыяле. Цэнтральная выбарчая камісія Беларусі апублікавала дэкларацыі аб даходах і маёмасці кандыдатаў на прэзідэнцтва. У ёй на фоне палітычных канкурэнтаў вылучаецца Александр Лукашенко. Першы, як называе дыктатара ягоная прэсавая служба, заняў першы радок паводле гадавога заробку, больш як 200 000 беларускіх рублёў. Пасля 2020 года, наколькі я ведаю, дзяржслужбоўцам падвышаліся заробкі і значна. Гэта купля лаяльнасці чыноўнікаў. І зразумела, калі цалкам па вертыкалі падымаюцца заробкі, то і зразумела, хутчэй за ўсё, што і вышэйшым дзяржпасадам, у тым ліку і прэзідэнту, яны падвышаюцца. Гэтак за 4 гады прыбытак Лукашэнкі павялічыўся ледзь не ўдвая, са 117 да амаль 204 000 рублёў. За месяц прыбаўка да прэзідэнцкага заробку склала 7 000. У той час, як намінальная сярэдняя аплата працы па краіне за гэты ж перыяд у 9 разоў меншая. Так вот, подошла шайба, раз ее туда. У параўнанні з Лукашэнкам іншыя кандыдаты выглядаюць больш цепла. На другім месцы паводле даходаў дэпутат Олег Гайдукевіч. У ягонай дэкларацыі пазначана, што летась палітык зарабіў амаль 158 000 рублёў. Таксама ён валодае кватэрай, аўтамабілем і матацыклам. Самы нізкі доход сярод 5 кандыдатаў на прэзідэнцтва у Ганны Канапацкай. У дэкларацыі пазначаная крыху больш за 93 000 рублёў. Вся система построена так, что никто это не проверит, никто это не оспорит, никто это не поднимет, скажем так, в средствах массовой информации, начиная это как-то обсуждать. Поэтому все эти люди давным-давно находятся под контролем белорусских спецслужб. Затое з дэкларацыі чарговы раз вынікае, што ў Лукашэнкі няма маёмасці. І хаця афіцыйна дыктатар пазіцыянуе сябе як чалавек, які жыве на адзін заробак, выкарыстанне ім дзяржаўнага рэсурсу выходзіць за прадэманстраваны грамадзянам малюнак. А расследавальнікі налічылі, што ў распараджэнні Лукашэнкі як мінімум 18 рэзідэнцыяў, бальшыня якіх мае выгляд сапраўдных палацаў. Александр Лукашенко старанна стварае сабе імідж чалавека з народа і сціплага палітыка, далёкага ад усякага люксу і раскошнага жыцця. Але тут чамусьці не шанцуе, і люкс і раскоша пастаянна яго знаходзяць, і ён не тое, каб супраціўляецца. А яшчэ Лукашенко вядомы любоўю да дарагіх падарункаў, гадзіннікаў, брэндавай вопраткі і аўтамабіляў класу люкс. У меня есть электрическая машина, знаешь, ты, наверное, Тесла, я иногда ее тестирую. Маск подарил. Што праўда, гэтую інфармацыю Ілон Маск зняпраўдзіў. Пра гэта мільярдэр напісаў, адказваючы на пытанне ў Твиттары. Лукашенко отождествляет себя с Беларусью.
Все его имущество – это и есть вся Беларусь. Все его резиденции, о которых мы говорили, которые мы показывали, все вот эти автомобили, которые ему дарили, все это по большому счету все это были взятки, но взятки, которые поставлены на баланс государства. Но только Лукашенко может ими как-то распоряджаться. Канцэнтрацыя ўлады і выкарыстанне дзяржаўных рэсурсаў у асабістых мэтах Лукашэнкам выклікаюць заклапочанасць. Эксперты адзначаюць, гэта можа сведчыць пра жаданне захаваць уладу на нявызначаны час. Калі, напрыклад, там нейкі транзіт будзе планавацца не ў межах сям'і, магчыма, мы пабачым нейкія сведчанні таго, што маёмасць там перапісваецца на нейкіх падставных асобаў. Але пакуль выглядае так, што ён сапраўды лічыць, што будзе гэта мець вельмі доўгі час, а калі і не да яго, то да яго дзяцей гэта ўсё перавыйдзе. Гэтак званыя выбары прэзідэнта Беларусі прызначаныя на 26 студзеня. Афіцыйна перадвыбарчая агітацыя мае распачацца ў першы дзень Новага года. 4 кандыдатаў выкажацца на дзяржаўным тэлебачанні і рады. Лукашенка ж ад перадвыбарчага выступу адмовіўся. Юлія Лабанова, Павел Алейнікаў, Белсат. 6 гадоў калоніі, штраф 500 базавых велічыняў. Паводле праваабаронцаў вясны вырак гэтак званая суддзя Алена Шулько вынесла лідару зліквідаванай партыі «Зялёная» Змітру Кучуку. Палітык заставаўся у Беларусі. Кучука затрымалі 16 лютага каля расійскай амбасады, дзе ён ускладаў кветкі ў памяць пра Алексея Навальнага. Палітыка абвінавацілі ў закліках да санкцыяў і ўдзеле ў дзеяннях, што парушаюць грамадскі парадак. Праваабаронцы назвалі справу палітычна матываваную. Катастрофа пасажырскага самалёту азербайджанскіх авіялініяў у Казахстане. На борце было 67 пасажыраў. Ёсць загінулыя і выжыўшыя. Выконваўся рэйс Баку-Грозны. Грамадзянаў Беларусі на борце не было. Першапачаткова ішла гаворка пра сутыкненне з птушкамі, але пазней з'явіліся кадры са слядамі на абшыўцы, якія могуць быць пасля прабоін аскепкамі. Руслан Ігнатович. На гэтых кадрах пасажырскі самалёт Embraer I-190AR азербайджанскіх авіялініяў за імгненне да катастрофы. Летак выконваў рэйс Баку-Грозны, аднак з улікам густога туману ў сталіцы Чачэніі яго перанакіравалі ў Махачкалу, а затым у Актау. Паводле спісу Азербайджан Airlines на борце былі 5 чальцоў экіпажу і 62 пасажыры. 37 грамадзянаў Азербайджану, 16 грамадзянаў Расіі, 6 грамадзянаў Казахстану і 3 грамадзяніны Кыргызстану. У МНС Казахстану называюць лічбу ў 69 чалавек на борце. Оцелели не все. В настоящее время госпитализировано 28 человек, из них 2 детей. Из города Астаны в город Актау запланирован вылет борта санитарной авиации. Прынамсі, 11 пацярпелых застаюцца ў цяжкім стане. Поднимите чуть-чуть. Разбурэнне фюзеляжа ў хваставой частцы дало некаторым пасажырам шанец на выратаванне. Менавіта адтуль удалося выбрацца большасці тых, хто выжыў. Сиди, пусть сидит. Прычыны трагедыі пакуль афіцыйна не названыя. Для расследавання здарэння ўлады Казахстану стварылі ўрадавую камісію. У ліку магчымых называлі сутыкненне з птушкамі і тэхнічную няспраўнасць. Аднак відэа хваставой часткі самалёта, якое трапіла ў сеціва, пакідае пытанне адносна гэтых версіяў. На корпусе бачныя пашкоджанні, падобныя да слядоў абстрэлу. Вядома, што экіпаж паспеў падаць сігнал бедства перад тым, як знік з радараў. У эксплуатацыі Embraer I-190AR быў 11 гадоў. Трагедыя змусіла прэзідэнта Азербайджану вярнуцца ў Баку з Расіі. Ільхам Аліеў меўся браць удзел у нефармальным саміце СНД ў Санкт-Петербурзе. Заўтра ў Азербайджане абвесцілі дзень жалобы. Руслан Ігнатович, Белсат.
А яшчэ больш навінаў, аналітыкі і фактаў на нашым канале ў Telegram. Заахвочваю быць разам. Дастаткова навесці камеру смартфона на QR-код на вашых экранах. Гэта наўпроставы шлях у свет незалежнай інфармацыі. Таксама чытайце нашу старонку belsat.eu. Аднак усё гэта не павінна пагражаць вашай бяспецы. Гэта умова карыстання. Працягваем выданне «Беларуская мова без абароны ва ўкраіне». Урад краіны-суседкі прапануе выключыць нашу мову з пераліку тых, якія патрабуюць асаблівай абароны ды падтрымання ў адпаведнасці з еўрапейскай хартай рэгіянальных або мінарытарных моваў. Пра гэта паведаміў прадстаўнік ураду ў Вярхоўнай Радзе Тарас Мельнічук. Новы пералік будзе ўключаць 11 моваў, сярод якіх балгарская, крымска-татарская, польская ды юрыт. Расійская і беларуская больш не будуць лічыцца мовамі, якія патрабуюць асобнай абароны. У 2009 годзе беларуская мова трапіла ў атлас моваў ЮНЕСКО як уразлівая, а сёлета у чэрвені Кабінет міністраў Украіны прызнаў, што беларускай мове пагражае знікненне і абяцаў падтрымаць яе захавання. Цяперашняя пастанова пра выключэнне са спісу выклікала абурэнне сярод беларускай грамадскасці. На вадзе, сушы і ў космасе. Як святкуюць Божае нараджэнне людзі ў самых аддаленых кутках свету? Даведаецеся пра традыцыі, што злучаюць сэрцы нават за 1000 кіламетраў ад Беларусі. Вядома, прымайце віншаванне ад астранаўтаў міжнароднай касмічнай станцыі у нашым матэрыяле. Калядны святочны сезон азначае звычайна час, праведзены з сябрамі, сям'ёй і каханымі. Але сёлета мы будзем на арбіце, удалечыні ад іх. Таму мы хочам паслаць вам нашае шчырае віншаванне з калядамі і спадзяемся, што ў вас будзе цудоўнае свята. Вясёлых калядаў! Нашыя першыя каляды на пляжы Бондай. Раніца была пакуль што добрую. Мы купаліся ў моры, яно даволі цёплае. На небе не аблачыны. Апельсінавы сок ліецца ракою. І яшчэ раз усіх, хто святкуе з раством. І зычу больш добрых навінаў кожнага дня. У сённяшнім аб'ектыве ўсё. Сергей Пацасонны. Да сустрэчы. Таго ранку пра шмат змрочных гадоў чытання, шпацыраў і жалобы па мужы, Флоренс Грин прачнулася, пэўна ведаючы, чаго яна хоча. Яна адкрые кнігарню ў малым